ці павінна быць беларуская нацыянальная ідэя? Ідэя ёсць, але няма на гэта пакуль грошай. Апостол или бизнесмен? Ідэя на першым месцы. Можно ли сказать, что вы такой монах национальной идеи? Што трэба мне, і з гэтага атрымліваецца, што гэта трэба не толькі мне, а і людзям. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X» і ў студыі яе пастаянныя вядоўцы Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Мы працягваем выпрацоўваць, фармуляваць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю, і сёння нам у гэтым будзе дапамагаць адзін з арганізатараў з канцэрта 100-годдзя БНР, чалавек, які арганізаваў першыя ў Беларусі дні вышыванкі, заснавальнік, кіраўнік, дырэктар крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай» Павел Белавус. Добрый день, Паша. Прывітанне, добрый день. Павел, у нас была ў гасцях Зінаіда Бандаренко, якая расказвала пра тое, што дзесьці ў гадах 70-х яна прыехала на вёску да бабуль, там нейкіх сваякоў, і кажа, да гэтага яна размаўляла заўсёды па-расейску. І раптам там яна адчула, што вот ёсць нейкая, ці павінна быць беларуская нацыянальная ідэя. Яна пачала займацца беларускай мовай. Пасля гэтага адмыслова пачала весці ўсе канцэрты, нават калі прыязджалі ў Крэмль, там яшчэ за савецкім часам гэта, выключна па-беларуску. Нацыянальная ідэя, вот для цябе, што гэта азначае і калі ты адчуў патрэбу далучыцца да гэтага? Я вось гісторыю пра тое, як мне стала, чаму мне стала цікава там, напрыклад, размаўляць па-беларуску, слухаць беларускамоўную музыку, я ўжо не адзін раз распавядаў, але тут у студыі Еўрарадыё яна будзе яшчэ найбольш актуальная. Я, карацей, у класе 9, здаецца, паехаў у летні лагер пад Менск. Лагер называўся «Вясёлка», уже зараз няма. І так апынулася, што ў мяне быў важатым малады студэнт, першы ці другакурснік Павел Свярдлоў. І ён, гэты Павел Свярдлоў, мне і тым хлопчыкам, дзяўчынкам, якія са мной былі ў лагеры, на гітарцы лабаў песні, там «Паветраны шар», «Тры чарапахі». У нас быў, як у кожнага там атрада быў свой гімн, у нас быў гімн атраду «Окей, тут усё окей». І я, аказваецца, ось хлопчык, які прыехаў з Ліды ў лагер, даведаўся, што ёсць нейкія такія беларускамоўныя, якія беларускамоўныя не толькі на уроках беларускай мовы і літаратуры, але якія і сапраўды ў жыцці размовляюць. Ёсць, аказваецца, альтэрнатыўная беларуская музыка па-беларуску, як гурт НРМ. Для мяне вось менавіта Павел яго адкрыў. І гэта быў такі першы штуршок, калі я зразумеў, хоць мне там і беларускамоўны садок, беларускамоўны клас быў, але гэта ўсё было, так, як бы звычайна. І вось рэальна, калі ты бачыш такі нефармальнае выкарыстанне мовы, і пасля з гэтага быў такі першы штуршок, калі я пасля ў Лідзе знайшоў, аказваецца, гэты гурт НРМ ёсць на касетах і нават у Лідзе прадаецца. Аказваецца, ёсць такі часопіс «Студэнцкая думка». Аказваецца, што ёсць там, не ведаю, арганізацыя «Зубрта». І вось заўжды я нават для сябе аналізаваў, як да нас у арганізацыю, да нас прыходзяць людзі, для ўсіх ёсць пэўны штуршок, вось гэты натхняльны фактар, што на цябе ўплывае. І вось для мяне быў такі фактар убачыць, што вось гэтая нацыянальная, не ідэя, нацыянальныя фішкі рэчы там у выглядзе музыкі, там на той момант у музыцы, яны жывыя, яны запатрабаваны, і гэта гучыць вось для мяне, як для школьніка, гэта падалося класным. І вось гэта быў першы штуршок. І пасля гэта стала такой пунктам адпраўкі, пасля чаго мне вось пачало гэта ў розных кірунках стаць цікавай, там і тут даведаўся, і тут, і патрапіў у кампанію, і пасля самому нешта захацелася арганізаваць. Але вось я думаю, што для большасці беларусаў яно адбываецца так, гэта там нейкі герой, нейкі чалавек, літаратура, кніга, музыка, і вось і мы на самой справе спрабуем у тым жа кірунку працаваць, ствараць нейкі якасны прадукт, які ў тым ліку будзе натхняць людзей на лепшае, можа, разуменне гісторыі, культуры, спадчыны, сімвалаў і традыцый. Але вот табе стала цікава, але ты адчуў, што за гэтым стаіць нейкая ідэя.
может быть, нацыянальная ідэя, ці просто вот это было цікавостка як падлетку? У той момант я вось зараз уже прыгадываю, для мяне гэта было такі, ведаеце, як фактор, можа быць, пэўнай субкультурнасці, што вось з аднаго боку субкультурнасці, з іншага забароненасці. У гэтым узросце табе ўсё, што не дазволена, ўсё, што забаронен, мы ведаем, як з савецкіх часоў, калі казаць там пра рок-музыку, да, і там пра нешта такое, то бок тут граў у тым ліку фактор таго, што гэта зацікавіла і гэта недзе вось яно спадабалася табе з аднаго боку. З іншага боку, там калі ўжо пайшла гісторыя там пра сімвалы, пра пагоню, пра бел-чырвоны белсцяг, тут яшчэ для мяне, як для хлопчыка, граў фактор, гэта ж забаронена. Вось ёсць у гэтым такі романтызм недазволенасці, які наадварот цягне да сябе. Вот ты сейчас рассказал свою историю. Я сразу вспомнил историю, которую рассказал митрополит Антоний Сурошский. Ну, был такой, в Англии служил. Его спросили, как он пришел к вере. Как он решил стать монахом, как решил себя посвятить Христу. И он сказал так: знаете, никто не принимает такое решение до тех пор, пока не увидит лик Христа на лице ближнего своего. То есть и он дальше рассказывает историю. История выглядела так. Однажды он выходил из храма после службы, посмотрел на кого-то из прихожан, и ему показалось, что лицо этого человека было преображено, да, Иисусом. Он как будто бы увидел Иисуса. И с тех пор в нем воспылала любовь к Господу настолько сильная, что он решил, что семьи у него не будет, нормальной человеческой буржуазной карьеры у него не будет, у него будет только служение Господу. И вот тогда следующий такой уточняющий вопрос. Можно ли сказать, что вы такой монах национальной идеи? Ну, гэта уже такое вельмі занадта. Я могу сказать, что просто у пэўны момант я... Хорошо. Не монах, а апостол. Вы поглядели на Павла Свердлова, увидели в его лике национальную идею, ваше сердце возгорелось любовью к национальной идее, и с тех пор, с юности, как апостол Павел, вы бродите по Беларуси и проповедуете национальную идею. Ну, гэта ўжо занадта прыгожа гучыць. Я могу сказать, что просто тут формируется у любым выпадку з такого ўзросту там ясно, что калі, напрыклад, я не ведаю, потрапіў на сустрэчу, закрытую сустрэчу, тусовку камуністаў, не ведаю, у такім узросце, не ведаю, стаў бы я камуністам ці не, да. А вось там ці не ведаю, ці штосьці яшчэ. РНГ. Хаця з іншага боку у нас у Лідзе шмат было і там і антифашысты, і фашысты, але неяк яно і, здаецца, ты як бы малады, ты пакуль выбіраеш, у якой табе тусовкі быць. Но неяк там не прыжыўся ці не спадабалася мне. Я могу сказать, что яно неяк усё атрымліваецца само собой. Ты, там, напрыклад, я поступіў в універсітэт, хопачкі, тут у Берасці, тут мне трапляецца сам выдат мясцовай арганізацыі «Дзедзіч», у якім там расказваецца, якія мы класныя там хлопцы, і сам выдат на беларускай мове, і глядзіце, якая у нас класная тусовка тут у Берасці. І ты ўжо потрапляеш у берасцейскую. Пасля ты ўжо пачынаеш там... Ну, карацей, у мяне ў жыцці ўсё адбывалася даволі так паступова, але даволі нечакана. То бок я там, напрыклад, я зразумела, што калі прыйшоў з войска, у мяне ў галаве не было ідэі, што трэба стварыць арцядзібу, нейкую краму. То бок у мяне просто было жаданне, ты прыйшоў з войска, трэба нешта рабіць. Вось трэба альбо ісці зноў працаваць у турфірму, альбо нейкай займацца сваёй справай, і тут у цябе з'яўляецца кампанія, там Дзіма Афанасенко, Франак, Вінсент, і вы ўжо разам пачынаеце бурліць, нешта прыдумваць, крэатывіць. І з гэтага нараджаецца арцядзіба, бо ёсць патрэба нам вось не толькі ў мяне, але ў маёй там кампаніі людзей нешта рабіць. Пасля мы глядзім, у нас арцядзіба становіцца класнай штукай, мы бачым, што людзі да нас прыходзяць, пра нас пішуць, мерапрыемствы, якія мы праводзім, збіраюць людзей. І мы разумеем, што ёсць, напрыклад, попыт на вышыванкі і бел-чырвоны-белыя сцягі, але ніхто не стварае гэтай прапановы. То бок вось, і мы разумеем, што а чаму самім тады не стварыць? І не умеючы там зусім ноль в разуменні, што такое бізнес, мы пачынаем вось гэта намацваць і бачачы, што якая каласальная патрэба ёсць, яно само паступова ідзе самаадукацыя, гэта вырастае да сур'ёзнага праекта. Таму
усё і зараз там некаторыя сябры мне зайздросяць, кажуць, клас, ты займаешься не просто працуеш там дзеля працы, ты займаешься працай, якая там выйшла з твайго хобі, з тваіх перакананняў. Таму ну, я магу просто сказаць, што реально я асабіста раблю тое, што ось па адчуваннях, то бок не так, што там хтосьці сказаў недзе, просто па адчуваннях, вось як, што трэба мне, і з гэтага атрымліваецца, што гэта трэба не толькі мне, і людям. Я хотел бы уточнить. То есть в начале был экономический расчет и такой бизнес-план. Вы увидели, что вот если печатать футболки вот с национальной символикой, это пойдет. Вот. Или вначале было горение сердца? Я думаю, что спачатку было там некалькі гадоў фармавання аўдыторыі і разумення, вось калі ты ствараеш там, не ведаю, нейкія творчы прадукт у плане там арганізоўваеш мерапрыемствы і як бы вось варишься у нейкай там супольнасці. Смотрите, мы сейчас хотим понять, вы апостол или бизнесмен? Или вы бизнесмен-апостол. Да, или вы апостол с навыками бизнесмена. Апостол Павел, кстати, таким и был. Вот. Либо вы бизнесмен, который придумал быть апостолом. Вот это важно. Ну, я тут вам не скажу, вы сами вырашайте, кто я такие. Ну, вот смотрите, вот вы когда, вот предположим, мы у вас сейчас заберем ваш бизнес, вот, но и тут же предложим другой. Да, ну и, допустим, какой-нибудь бизнес, какие-нибудь сеялки будете экспортировать из Беларуси. Роторные жатки. Да, роторные жатки будете экспортировать с большим успехом куда-нибудь в верхнюю Австрию, в Тироль. Да, и, в общем, по деньгам, по признанию, по какому-то движению, ощущению жизни будет то же самое, а может быть даже лучше. Да, вы поменяете роторные сеялки белорусские, вот, экспортировать на поля Австрии на вот ваш нынешний бизнес или нет? Ну, наўрад ці, таму што я ў гэтым не разбіраюся. То бок я... Хорошо. Я ў гэтым не разбіраюся, і наўрад ці я змагу... Мы фантазируем. Я гарантирую вам успех. Знаете, прокачаем вам мозг, ну, как вот в матрице, и все заработает. Ну, вось, напрыклад, калі казаць пра грошы, пра фінансы, у мяне, ну, ніколі і зараз, і раней не стаяла мэта там зарабіць столькі бабла, каб мне там... То бок у нас вось реально ў працы як адбываецца. Мы зарабілі там нейкую суму, да, мы уклалі гэтыя грошы там у класны сайт, там, у новае памяшканне, у новую прадукцыю. Мы змаглі зрабіць нейкую грамадскую кампанію. То бок реально, чым больш мы зарабляем, тым больш мы можам нейкіх вырашаць з аднаго боку праблем і реалізоўваць свае далейшыя ідэі. Бо то бок ідэі да халеры, як кажуць, да, але просто там наша, напрыклад, фінансавая сітуацыя зараз не дазваляе, напрыклад, реалізаваць наступную ідэю, якая значна круцей будзе. Таму я магу сказаць, што усё, што мы робім, у першую чаргу, як кажуць, ідэя на першым месцы. І класна, калі ў нас з'яўляюцца, вось там, дзякуючы працы, ресурсы, якія дазваляюць гэтую ідэю реалізаваць. І з'яўляецца там, не ведаю, нейкі аўтарытэт, які дазваляе там прыйсці ў федэрацыю футбола і прапанаваць ім там зрабіць нейкі сумесную івент ці мерапрыемства, ці прыйсці, не ведаю, там в адміністрацыю прэзідэнта і сказаць, што заўтра ўсё пераводзім на беларускую мову. Ну, это я жартую, да. Таму у нас, ну, мы рухаемся паступова. Мы не можам зараз там вырашаць нейкія глобальныя праблемы ўнутры Беларусі, але мы можам, прынамсі, рэалізоўваць тыя вось ідэі, якія нараджаюцца там у галаве і наконт нейкіх мерапрыемстваў. І, напрыклад, тое ж свята БНР, гэта ідэя была і там і на 98 гадоў, і на 99, і на 100. Мы заўжды хацелі зрабіць класнае, крутое мерапрыемства, якое просто, ну, застанецца ў памяці гэтая дата там, і пра 97, і пра 98, і пра 99 мы так марылі, каб гэта было, ну, сапраўды святочнае, крутое мерапрыемства. Але реально у нас атрымалася гэта правесці на 100годдзе, таму што мы дараслі да таго, што ўжо можам гэтае правесці мерапрыемства. Праз 5 гадоў мы дарасцем, можа быць, яшчэ да сур'ёзнейшага мерапрыемства, бо, ну, реально вучымся ўсё на практыцы.
штосьці атрымліваецца, штосьці не, але толькі на практыцы мы разумеем, як штосьці зрабіць. Еще одну. Вот, может, вельми огульно, но неяк так. По поводу, сейчас продолжим уточнять, апостол вы или бизнесмен. Был такой святой Паисий Величковский. Он был нищий монах на Афоне. Он пришел на Афон и начал в библиотеках афонских монастырей искать трактаты по мистике. Трактаты, в которых сказано, как нужно молиться для того, чтобы увидеть Господа. И он провел некоторую работу, они нашли, он и его братья, там 3 или 4 человека, начали находить эти трактаты, и они их переписывали. И переписывали, есть такое предание, что когда он переписывал, он когда писал книги, он всегда опирался на них, и у него книги отпечатались на теле. То есть он просто работал 24 часа в сутки, просто не переставая. Не было печатного станка, можно было все переписывать от руки. Он работал от руки. Вот. Этими книгами они время от времени сдавали их в аренду, могли продать, новую записать. И тем не менее, все, что они делали, это было не про деньги. Деньги им были для того, чтобы распространять этот новый метод молитвы Господу среди братьев. Да? И вот ваша активность, она, скорее всего, на это похожа? Да? То есть вы смотрите, вы заработали каких-то денег, да? Но эти деньги вы инвестируете не в хорошую жизнь, а в новый проект. И чтобы он был еще громче, чем предыдущий. И следующий проект еще громче. Еще... Например, когда у нас будут, там, у нас есть идея, например, я не веду, выпустить 1 миллион налепок с погоней и раздать людям. Да. Мы разумеем, что это потребна такая-то сумма, якой у нас нема. Да. И мы вырашаем. Альбо мы это зараз шукаем, там, например, партнёра, не ведаю, спонсора, які нам гэтыя грошы дасць, ці там запускаем вось як з БНР 100 краўдфандинг. І людзі вераць, што мы класныя там хлопцы, якія гэтыя грошы там сабраныя не прап'юць ці там не прагуляюць, а вось яны пойдуць на арганізацыю мерапрыемства. Тое ж самае і зараз, калі, напрыклад, мы не маем свайго ресурса, мы спрабуем знайсці ў першую чаргу ўнутры Беларусі той ресурс, які дазволіць там рэалізаваць чарговую ідэю, ці знайсці партнёра, напрыклад, вось як там, ну, зараз актуальная такая гісторыя з федэрацыі футболу. І я могу сказаць, што мне цікава менавіта дзякуючы сваёй працы знаходзіць новыя магчымасці рэалізоўваць там больш амбітныя ідэі. І, напрыклад, мы правялі БНР 100 ў мінулым годзе каля опернага тэатру. Мы рэальна зараз думаем ужо пра значна большую пляцоўку і там і некалькі сцэн і прывоз нейкага крутога замежнага хэдлайнера. Як бы ідэя ёсць, але няма на гэта пакуль грошы. Але ёсць ідэя, і мы, зразумела, гэта там не заўтра, не паслязаўтра, можа паслязаўтра зробім, таму што ну, гэта класна. Ты, конечно, калі праводзіш там пасля праходзіць час пасля мерапрыемства, ты разумееш, ну і што прайшло, і што далей, і як бы і што табе з гэтага. Але ну неяк так унутры ось у нас не ведаю, такая супольнасць, такая кампанія людзей, якія просто ну апантаныя, можна сказаць. Вось хочацца рабіць усё, і незалежна з гэтага ты заробіш нешта ці не заробіш. Ну і ва ўсёй дзейнасці самым, канешне, такім імпульсам для ўсяго у першую чаргу рэакцыі людзей, вось гэты фідбэк. Ён і ў працы Сымбальбая, і ў працы Арцядзібы заўжды падштурхоўваюць гэты фідбэк. Калі ты бачыш, што там куча людзей пішуць, як класна было, или калі ты бачыш, што там ты выкідваеш гэтую там фотку з принтом з вышымайку, і пасля вось з чаго пачаўся Сымбаль. І калі ты бачыш, што табе кожны дзень людзі пішуць, дзе ўзяць, а пасля прыходзяць і набываюць, і вось гэта самая натхняльная, калі ты па выніках працы бачыш каласальны зварот людзей і там вялікую колькасць водгукаў, нейкіх падзякаў і ўсяго астатняга. Я тут выступлю у абарону Пашы, як вот, што для яго ідэя ўсё ж такі на першым месцы. Я памятаю, мы пазнаёміліся годзе, відаць, недзе ў 11-м ці 12-м у Кіеве. Так. І тады, сеючы там падчас нейкай вячэры, Паша мне расказаў пра гэтую вот ідэю выпускаць, вырабляць прынты такія, вышымайкі, як мы іх зараз называем.
Я его тады абсмяяў і сказаў, што да каму нахер надо гэтыя вышымайкі. Таму што я тады сам у Киеве купіў нармальную украінскую вышыванку, сапраўдную, вышытую, і казаў, вот гэта так трэба рабіць, а это яго налепкі, каму яны трэба. Іншы чалавек мог бы сказаць, там і праўда, што тут, так ідэю зганьбілі на першым, а ўсё ж таки даказаў сваю правату, але не пра гэта. То есть што ідэя стаіць і на ідэю ідзе. Ты расказаў нам пра тое, як прыйшоў ўсё ж таки да ўсведамлення, што беларускасць гэта цікава, што беларуская гэта таксама нечага вартая. Але калі я цябе спытаўся пра нацыянальную ідэю, ты сказаў, што на той момант проста было цікава паспрабаваць. Зараз, калі ты ўжо больш сур'ёзны чалавек, сталы чалавек, які ўжо паспрабаваў сябе і там рэалізаваў і гэтую ідэю, сваю ідэю. Ты зразумеў, што ўсё ж такі ці сфармуляваў для сябе, што ўвогуле такое, пакуль мы не даходзім да нацыянальнай ідэі, а пра тое, што такое нацыянальная ідэя. Мы спрабуем людзям данесці нацыянальную ідэю, то бок для людзей з розным бэкграундам розны фармат гэтай нацыянальнай ідэі. Чакай, глядзі, я чытаю, да прыкладу, Вікіпедыю. Тут написано: нацыянальная ідэя – это сістэматызаванае абагульненне нацыянальнай самасвядомасці. Так Вікіпедыя тлумачыць. А ты, я б сказаў, нацыянальная ідэя – гэта. Што гэта такое? Для беларуса ці агулам? Для цябе. Для мяне нацыянальная ідэя... Давай, наверное, помогу. Вы когда производите свою продукцию, новое что-то придумываете, новые мероприятия, у вас есть какое-то представление о горизонте? Это все для чего? Что должно появиться в итоге? Какая-нибудь картинка, не знаю. Першае, самае простае, з чаго мы адштурхоўваемся, гэта каб беларус адчуў сябе беларусам, каб ён зразумеў, што ён гэта першасная такая, каб беларус адчуў сябе беларусам і зразумеў, што гэта незалежная краіна, дзе большасць насельніцтва гэта беларусы. А хто такі беларус? Беларус гэта чалавек, які мае адпаведна, што аб'ядноўвае гэтых беларусаў. Гэта мова, гісторыя, традыцыі, культура. Самае такія, і у нас ёсць супольнасць людзей, якія жывуць на гэтай тэрыторыі, так яны называюцца беларусы. А чаму называюцца беларусы? Таму што у іх агульнае гэта і гэта. Гэта такая простая форма. І мы яе большасці людзей спрабуем у першасным варыянце паказаць у першую чаргу праз візуальную прысутнасць. Напрыклад, мы не натхняем, а даем магчымасць зрабіць праз сваю працу першы крок да таго, каб зразумець, што так я беларус. Першы крок звычайна гэта візуальны. Ён чапляе на заплечнік стужачку, ці у машыне стужачку, ці чапляе налепку з пагоні, альбо апранае вышымайку, ці любую цішотку з прынтом край вольных Беларусь. І гэты чалавек, ужо зрабіўшы гэты першы крок, бо на самой справе, калі я упершыню сам апрануў гэту майку вышыманку і паехаў в метро, на мяне такія позіркі былі, такі як на дзівака. І я разумеў, што я ўжо ў гэтай сістэме даўно, але мне не звыкла, што на мяне, калі я не хачу, людзі, такая рэакцыя: а хто это у нас такі едзе, такі незразумелы. І я зразумеў, што для вялікай колькасці людзей, якія зрабілі гэты крок зараз, для вялікай колькасці людзей гэта ўжо учынак, бо ён ведае, што таксама звяртае на сябе ўвагу, і яму трэба патлумачыць, чаму гэта на ім, і што ён гэтым хоча сказаць. І для нас першасны этап, каб чалавек сам для сябе гэтым крокам візуальным сказаў: так, я беларус. Гэтай вышымайкай, пагоняй, стужкай, зубром я просто кажу, што я беларус. Наступны этап, навошта ён кажа, што ён беларус. І гэта ўжо якраз такі нацыянальная, у гэтым фармуецца нацыянальная ідэя, што калі мы усе будзем
казаць і пакуль што праз візуальны, пасля можа быць праз кніжку на беларускай мове там ці праз нейкі ўчынак там не ведаю падтрымку той же таго же мерапрыемства БНР-100 там ён ахвяруе 5 рублёў на гэтай мерапрыемстве ужо як бы вось спачатку праз такі ўчынак пасля праз нейкія лепшыя там набудзе свайму дзіцяці не ведаю дзіцячую кніжку на беларускам і праз вось гэтыя маленькія крокі адбываецца з аднаго боку фарміравання нацыі з іншага боку умацавання яе для чаго гэта адбываецца ну тут уже зразумела для таго каб яна нахрен не знікла і каб яна вось далейшае вось гэта адбывалася яе фармаванне развіццё і ў выніку фарміравання нармальнай моцнай нацыі нармальнай краіны якая не будзе баяцца што ў любы момант у яе забяруць там не ведаю нейкі горад ці штосьці яшчэ правильно я понимаю вот финальная цель ваша да какое-то вы проводите какое-нибудь мероприятие, ну, допустим, 110-летие незалежности Беларуси. И оно проходит нигде, не абы где, не возле оперы, а вот, допустим, на Кострычницкой. И вы выходите на сцену, и вся Кострычницкая площадь, вплоть до резиденции президента, и за ней все это такая плотная, огромная толпа, и вся она вот с белорусскими флагами, и вы к ней обращаетесь по-белорусски, и она отвечает вам по-белорусски, и, в общем, это все такое огромное, большое, мільённае яднанне нацыі вось якраз такі яднанне вось пад агульнымі поглядамі то бок пад агульнымі каштоўнасцямі хочацца каб вось на гэтай зямлі як мага у большай колькасці людзей былі агульныя каштоўнасці якія як кажуць свой сярод сваіх. Слушай, так у них уже и так, извините, не даю слова, так у них уже и так есть общие каштовности, да, Советский Союз. Ну, у кого вот, у них? Ну, вот у всех белорусов они уже... Правда. То есть есть вот небольшое количество людей вот таких замечательных... Ну, вот у тым-то и прикол, что их и хочется, каб гэтых людей, по-перше, становился больше, и реально, ну, я по себе адчуваю, что их становится больше. Больше, может быть, не людей, которые могут там зараз зрабіць пэўны ўчынак там і не ведаю там, а людзей, якія вось адбываюцца змены ў галаве не дзякуючы нам, просто дзякуючы таму, што ну, мне падаецца, што нас больш таких становится. Хорошо, последний вопрос. Все, и отстану. Вот сохранить белорусскую нацию, возродить ее, да, сделать так, чтобы она вот в самом деле вот в тех границах, в которых есть сейчас Беларусь, чтобы все эти границы были заполнены белорусами, да, чтобы они сменили ту идентичность, которая у них есть, советская Беларусь, просто советский человек, русский человек, может быть, даже уже россиянин, чтобы все эти идентичности ушли, как в Украине говорят, на маргинесы, а здесь все кругом были белорусы. Зачем? Вот навошта? Я так і думаў, што такое будзе пытанне. Я не кажу пра тое, мне няма такой там Беларусь краіна для беларусаў. Тут павінны жыць толькі беларусы. Ну, даже не только. Да. Вот зачем вообще сохранять белорусскую нацию? Зачем ее распаўсюджваць? Зачем? Ну, таму што я яе прадстаўнік. І я, як бы, ну, і калі быць там адзінокі маман там в это самае і сядзець на ледавіке і чакаць, калі ён пад табой растане, ну гэта як бы ну, для мяне гэта не выхад. Я магу прыклад вось нашай бухгалтаркі прывесці, якая нарадзілася там у Расіі, гадоў 20 назад пераехала ў Беларусь, і яна сябе адчувае тут беларускай. Яна не гаворыць там па-беларуску, яна як бы хоць і працуе ў нас, але яна кажа, ну я ўжо як бы я себе адчуваю беларускай, я жыву ў гэтай краіне, і яе ўжо вось нейкая там і па-іншаму яна глядзіць нават на тую ж Расію ўжо, што там так, а тут інакш, і я ўжо типа я ўжо не хачу тут, мне тут класна, я ўжо беларуска. І ну для чаго гэта якраз такі вось для таго гэта ўсё робіцца, каб такіх пытанняў не ўзнікала, а навошта, каб гэта было натуральна для кожнага, хто тут жыве, што гэта краіна, якая павінна існаваць, якая існуе, развіваецца, і што яе вялікія перспектывы. Просто каб такога пытання не ўзнікала. Вось для гэтага получается очень такой природный процесс. Белорусы распространяют Беларусь, потому что не могут не распространять Беларусь. Потому что они белорусы, таму яны як бы, а як па-іншаму. Ну, каты размнажаюцца як каты, і яны не думаюць, што, можа быць, яны заўтра стануць сабакамі.
Вот. Да, то есть коты усиленно размножаются, чтобы не превратиться в каких-нибудь других животных. То есть котики самосохраняются. Ну, можно и так сказать. Просто... это натурально. Тут я про это хотел сказать. Максим просто так вот, як заўсёды по-свойму па-філасофскі закруціў, так, размова шла там пра іншае, што от зараз адбываюцца працэсы глобалізацыі. Беларусы там спакойна паехалі на працу куды-нибудь там Нью-Йорк, Вашынгтон. Айцішнікі, седзячы тут, працуюць ввогуле там на якія-нибудь там невядома куды, на Японію, на Карею, там на Нямецчыну, яшчэ што. Людзі ездзяць спакойна, дзякуй Богу, беларусы тут кожны другі мае шенгенскую візу ездзяць. Вот у гэтых умовах, калі здаецца, усе павінны стаць касмапалітамі і можа быць увогуле как бы так далучыцца да агульнай нацыі зямлян, вот мы кажам пра неабходнасць захавання беларускай ідэнтычнасці. Вот как бы навошта, якая ў гэтым вот што мы страцім, калі гэтага не будзе? Ну, па-першае, так ніколі не здарыцца, і ўсё ж такі беларусы гэта, як кажуць, как-то стайныя животные, да, то бок яны не могуць жыць паасобку, яны ўсё адно жывуць стаямі, і таму у любым выпадку, нават калі там, не ведаю, возьмем на прыкладзе армянина, калі ён прыязджае ў Швейцарыю, то он становится швейцарскім армянінам, калі он з'язджае ў ЗША, то он становится амерыканскім армянінам. Так, і ну, я тут могу сказаць, што в прынцыпе гэта натуральна. І калі ты там нарадзіўся на пэўнай тэрыторыі, на пэўнай зямлі, адпаведна, у цябе закладзена ўжо генетычна гісторыя, там, як кажуць, бэкграунд гэтай зямлі ў цябе, адпаведна, ну, яно ўжо нікуды не знікне. І тут ужо таксама можна казаць пра натуральную патрэбу кожнага чалавека ўсё адно атаясамляць сябе там з пэўнай нацыі, з пэўнай краінай, з пэўным там знешнімі асаблівасцямі. Таму ніколі такога не будзе, што я грамадзянін планеты Зямля. Ну, такога ніколі не будзе. І таму і тады не трэба, а чаму беларусам імкнуцца да таго, каб станавіцца чалавекам планеты Зямля, калі увесь свет імкнецца наадварот падкрэсліць, што я вось чалавек адтуль і на гэтым ж завязана ўсё ў гэтай землі. Канкурэнцыя, спорт, там, палітыка, якраз такі на супрацьстаянні вось гэтых людзей, жыхароў пэўных тэрыторый. Таму мы ніколі не павінны выпадаць з тых працэсаў, які на земле адбываюцца. Ну, калі так. Знаешь, в чем проблема? Мы сейчас спрашиваем у нефтяника, зачем он добывает нефть. Ну, просто потому, что она идет. Вот вдруг решили, вот давай здесь поставим нефтяную вышку, скважину пробьем, и вдруг вот выяснилось, что есть, из земли рванул целый фонтан нефти. Да? Из земли, из белорусов вдруг полилось это стремление к белорусской нации. И вот пока этот поток идет, в общем, все это и существует. Гэта трэба, я так разумею. Я тут яшчэ возьму эффект. То есть вот просто вы так, извините, перебиваю, вы просто так часто употребляете слово натурально, то есть естественно, нормально, и об этом вообще думать нельзя. Если есть запрос от белорусов на белорусскую символику, и есть этот запрос день ото дня все растет и растет, то нужно его просто удовлетворять. И конечно. Помогать ему расти. И он растет даже без помощи, да, вне зависимости от того, хотим мы этого или нет. Я могу сказать, что это вот как раз таки на постсоветской просторе, это, как я кажу знову, натуральный процесс. Поглядите Украину, Россию, Польшу, Литву, Беларусь. В принципе, паўсюль адбываюцца аднолькавыя працэсы. Такія крамы і такія ж актыўнасці, яны якраз таки паралельна адбываюцца ва ўсіх гэтых постсавецкіх краінах. Чаму? Таму што якраз такі адбыўся развал імперыі,
кожная вось гэтая нацыя засталася сам насам з сабой, і вось кожная па-свойму, але ў прынцыпе ўсе аднолькава вось праходзіць зараз працэс вось гэтага фармавання пасля там разыходжання па сваіх хатах. Вось таму і Беларусь не могла застацца збоку ад усіх гэтых працэсаў. Ну не магло, калі там у Расіі, напрыклад, ідзе вось гэтая хваля там ура патрыятызму, то і там ва Ўкраіне і ў Польшы то ж самае, то Беларусь не могла застацца паасобку і сказаць, а ў нас нічога, а мы вось з краю, як кажуць. Таму не так. Все ж таки ты там спрабаваў фармуляваць то, што нацыянальная ідэя беларусам неабходна, відавочна з нашай размовы. Тым не менш, вот паспрабаваць фармуляваць, вот што ж, якой яна павінна быць, эта нацыянальная ідэя. Гэта можна выказаць нейкім там адным прыгожым, як сказаў Вячорка Франак, секси-сімвалам такім, ці гэта павінна быць, ну вот нешта такое агульнае, а кожны хай выбірае там па сабе вот з гэтага агульнага, што яму больш спадабаецца. Вот памятаеш, у французаў это свабода, роўнасць, братэрства. У нас такое можна было? Вот ты можаш сфармуляваць нейкую нацыянальную ідэю зараз? Я б яе сфармуляваў якраз такі у ідэі, што ўсё для Беларусі, але не ведаю, як это прыгожа сказаць, калі ты ўсё будзеш рабіць для Беларусі, то Беларусь дасць табе ўсё. То бок, укладаючы ў гэтую краіну, каб гэтая краіна вяртала табе не менш. То бок, там... Возлюби Беларусь, и Беларусь возлюбит тебя. Ну, вось неяк так, да. Але зразумела, што гэта такі працэс, калі мы будзем імкнуцца да таго, каб гэтая краіна станавілася лепш і лепш, каб у выніку гэта ўсё дало таму, што і мы сталі лепш, мацней. Ну, вось неяк так, да. Усё для Беларусі, каб... Ну, трэба падумаць, як гэта прыгожа сфармуляваць. Але у падмурку ўсяго ляжыць любоў. Любоў да Беларусі, любоў да гісторыі, да каранёў сваіх, да мовы, да культуры. Тут ідзе гэта як бы базіс, які аб'ядноўвае людзей, але гэта аснова таго, каб ты у выніку, калі ты будзеш разумець вось гэтую як бы першасны фактор, можа быць, гэта і паўплывае на тое, што ты не будзеш там сраць у сваім пад'ездзе. Ну, каб вось гэта, скажам, гэты базіс, ён дазваляў табе перайсці на новы ўзровень, калі ты сабе не дазволіш уже насраць пад лесвіцаю ў сваім пад'ездзе. І вось якраз такі гэта ідзе з таго, што пачні з Беларусі любіць яе. Кожнае яе дрэва, не ведаю, пад'езд, прыпынак, як бы, ну, ставіцца да гэтага як для свайго. І тады вось гэтае тваё стаўленне, яно табе вернецца у там... У квадраце, так. Ну, вось так, в прынцыпе, добрая ідэя. Укладай усё, што можаш у Беларусь, і з цягам часу... Атрымаеш дывідэнды, да. Атрымаеш дывідэнды. Беларусь – это банк, по большому счету. Ну да, будешь укладаць у Беларусь і атрымаеш пэўныя працэнты. Да, галоўнае знайсці, як кажуць, вось гэтым людзям выбраць добрых банкіраў. Да. Дзякуй вялікі. Надзейных банкіраў, так. Напрыканцы кожнай нашай праграмы мы госцю дорым кубак, такі сувенір адмысловы ад нашага партнёра кампаніі Сымбальбай. Дарыць кіраўніку кампаніі Сымбальбай кубак Сымбальбай выглядала б неяк так не вельмі, ну, адпаведна. Таму мы гэты вот кубак, які ёсць у нас спецыяльна на падарункі, вось такім выдатны са старадаўняй літвінскай пагоняй, мы падарым яго Максіму, каб ён і у сябе там у імперыі памятаў пра Беларусь і думаў пра тое, што можна карыснага зрабіць ці не зрабіць нешта, каб гэта было на карысць Беларусі. Спасибо.
Дзякуй вялікі, Павел Белавус, Зміцер Лукашук, Максім Гаруноў. Гэта была праграма X. Працягваем фармуляваць для Беларусі нацыянальную ідэю. Ідэя X на Еўрарадыё.